Включаемся ў прамы эфір з галоўнымі падзеямі дня службы навін СТВ. Вітаем. Субота, 21 лютага, 19:30, час інфармацыйнага вечара з Сергеем Прохаровым І Кацярынай Забенько. У дзень роднай мовы гаворым па-беларуску і вось пра што раскажам. Высокі ўзровень падрыхтоўкі, прафесіяналізму і баявога майстэрства гэтага патрабуе час. Сапраўдныя абаронцы айчыны на полігонах і ў ціры. На мішені цель не дапусціць вайны. Перадзел сфер уплыву ў Еўропе. Ваяўнічая Польша заяўляе, што танкаў у яе больш, чым у Великабрытаніі, Францыі і Германіі разам узятых. Каму патрэбна такая рыторыка? Трактарны біятлон. Такое ёсць толькі ў Беларусі. Колы шліфуюць лёд, васьмёрка з ухілам, змейка і трапны стрэл дзеля глядацкіх эмоцый. Гэта не проста гульня, а нацыянальны брэнд. Каманда прэзідэнта аформіла пуцёўку ў плэй-офф рэспубліканскай хакейнай лігі. Міжнародны дзень роднай мовы адзначаецца ў Беларусі. Як гучаць галасы продкаў і сучаснікаў, шукаем вытокі роднага слова. Абарона радзімы – канстанта дзяржаўнай палітыкі, якая не залежыць ад календара. Сучасныя ўзброеныя сілы Беларусі сёння – гэта магутны сплаў найноўшых тэхналогій і нязломнага духу ад маштабнага тэхпераўзбраення да ювелірнай падрыхтоўкі кожнага байца. Напярэдадні Дня абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Беларусі вайсковыя будні напоўнены асабістай дынамікай. На палігонах грымяць залпы, а кіраўнікі сілавога блока выходзяць на агнявы рубеж, каб пацвердзіць асабістую гатоўнасць да абароны нацыянальных інтарэсаў. Пра тое, як гартуецца сталёвы шчыт краіны у нашым рэпартажы. Бяспека краіны пачынаецца там, дзе словы не разыходзяцца са справай. Чым больш актыўна мы вучымся на палігонах і ва ўмовах прыбліжаных да баявых, тым выразней сігнал для недабрызычліўцаў. Не лезь, а то атрымаеш. У міралюбнасці абавязкова павінен быць ваенны шчыт. Таму Беларусь планамерна займаецца удасканаленнем арміі, каб без промаху у дзясятачку пры любым надвор'і. У суровых умовах геапалітычнага пахаладання выстаяць толькі моцныя дзяржавы. З сярэдзіны студзеня па ініцыятыве галоўнакамандуючага праводзіцца праверка ўзброеных сіл. Затым і міністр обороны задумаў яшчэ одну инспекцию. Карацей, усе злучения и воинские части на поготове. Пускай работают дальше. Мы посмотрим, как им жизнь усложнить. Мы тебе усложнять будем сейчас жизнь. Так что не расслабляйся. Все время в напряжении. Ну, а с комбатом, конечно, шкуру будем по-мужски драть. Разам з кадравым составам у вайсковыя шэрагі вяртаецца і надзейны рэзерв. Па ўсёй краіне разгорнуты мерапрыемствы па праверцы мабілізацыйнай гатоўнасці. На навучальныя зборы прызвалі неабходную колькасць военноабавязаных. Для мужчын з запасу гэта магчымасць аднавіць баявыя навыкі і пацвердзіць сваю гатоўнасць у любую хвіліну стаць на абарону нацыянальных інтарэсаў. Указанный вид сборов имеет ряд особенностей. Так, сроки прибытия военнообязанных на предварительные пункты сбора с момента получения повестки минимальны и могут составлять менее суток. Срок продолжительности данного вида сборов может составлять до 60 суток. Мужнасць байцоў сёння спалучаецца з моцу перадавога ўзбраення. У распараджэнні нашых артылерыстаў дальнабойныя сістэмы Полонез-М і грозныя іскандеры. Неба пад надзейнай аховай дзякуючы комплексам С-400, а авіапарк узмацнілі знішчальнікі Су-30СМ і ударныя верталёты Мі-35М. Гэта тэхніка дазваляе не проста адказваць на выклікі, а гарантавана спыняць любую агрэсію яшчэ на подступах. Асабісты прыклад – лепшы метад выхавання. Пакуль падраздзяленні асвойваюць палігоны, майстэрства валодання зброі дэманструе кіраўніцтва ведамстваў сілавога блока. Традыцыйныя спаборніцтвы па стральбе ў Мінску сёлета аб'ядналі рэкордную колькасць – 16 каманд. На агнявым рубяжы тыя, хто прымае стратэгічныя рашэнні. Удзельнікі спаборнічаюць у трапнасці, выкарыстоўваючы пнеўматычны пісталет, малакаліберную вінтоўку і легендарны пісталет Макарова. Наш глава государства требует, что каждый должен уметь. И мужчина, уже не говоря про руководителей, стрелять, поэтому не на пальцах тут рассказывать, а становись к барьеру и показывай свою огневую выучку. Уже из года в год каждый стремится, конечно же, ее улучшить и показать максимально, что он может. Это, конечно же, и возможность встретиться
неформально. Но и это все-таки мы определили соревнования. Оно уже действительно становится такой хорошей традицией собираться и демонстрировать свою выучку. Абарона радзімы – гэта штодзенная праца тысяч людзей, адданых прысязе. Дзень абаронцаў Айчыны і ўзброеных сіл Беларусі многія салдаты і афіцэры сустрэнуць на службе. У заснежаных акопах на палігонах, на баявым дзяжурстве ля пультаў СПА і ў патрулях па ахове дзяржаўнай мяжы. Яны працягваюць выконваць свой абавязак, даказваючы, што суверэнітэт Беларусі ў надзейных руках. Даніил Дробатаў, Евген Пуставой і Ягор Старавойтаў, сталічнае тэлебачанне. Старшынёй рэспубліканскага грамадскага аб'яднання «Патрыёты Беларусі» пераабраны Михаил Зарубіцкі. Рашэнне прынята адзінагалосна падчас чарговай справаздачна-выбарнай канферэнцыі. Таксама актывісты падвялі вынікі дзейнасці арганізацыі. Так, толькі летась «Патрыёты Беларусі» правялі больш за 400 мерапрыемстваў ад рэгіянальных дыялогавых пляцовак да маштабных агульнанацыянальных акцый. Аўтапрабегі, ваенна-патрыятычныя турніры, дабрачынныя праекты і зялёныя ініцыятывы. Штогод у іх прымаюць удзел тысячы чалавек па ўсёй краіне. Сёлета будзе зроблены акцэнт на рабоце са школьнікамі. У планах арганізаваць для моладзі навучанне па кіраванні квадракоптарамі. Мы сделаем ставку на школьников, потому что это будущее наших избирателей, это которые будут именно вести дальше наше поколение вперед. И от того, какое оно будет образованное и грамотное, и как они будут любить страну, будет зависеть наше будущее. Хотим сделать большой проект, чтобы задействовать максимальное количество школьников, именно учебе их летать на дронах, уметь летать, чтобы была помощь нашей армии в случае необходимости. У планах зрабіць больш маштабным праект «Права ведаць». Гэта сумесная ініцыятыва патрыётаў Беларусі і калегіі адвакатаў. Так, 13 сакавіка напярэдадні Дня Канстытуцыі актывісты арганізуюць бясплатныя кансультацыі. Юрысты сустрэнуцца з жыхарамі ўсіх абласцей і кожным раёне Мінска. Дарэчы, за мінулы год юрыдычную дапамогу атрымалі больш за 2000 грамадзян. Уже подключаются областные организации, мы уже готовимся к этому дню, люди уже записываются. Я думаю, что будет достаточно много желающих, потому что нам прям круглый год звонят и просят повторить проект. Просим с собой все необходимые документы взять, чтобы можно было объяснить полноценно. Нагадаем, грамадскае аб'яднанне «Патрыёты Беларусі» афіцыйна пачало работу са снежня 2020 года. За гэты час у яго ўступілі каля 2500 чалавек. Па ўсёй краіне зараз адкрыта каля 50 структурных падраздзяленняў. У Беларусі адзначаецца міжнародны дзень роднай мовы. Гэта мелодыя сэрца, якая гучыць цішэй за правілы. Гэта свята не пра афіцыйныя прамовы, не пра школьныя дыктоўкі. Яно пра словы, якімі нас называлі ў дзяцінстве, пра мову, у якой гучаць казкі, і пра інтанацыю, дзе больш цяпла, чым у сонечных промняў. У нашай краіне дзве дзяржаўныя мовы. Па выніках апошняга перапісу насельніцтва больш як 60% жыхароў указалі беларускую як родную. Родная мова – гэта адначасова і культура, і спадчына. Сродак, праз які мы пазнаём жыццё і навакольны свет. У планетарным шматгалоссі беларускае слова не губляецца. У гэтым пераканалася моя калега Вольга Маслоўская, якая здзейсніла вандроўку ў старажытны Полацк. Калыска беларускай дзяржаўнасці і духоўнасці, месца нараджэння славутых асветнікаў. Тут, на берагах заходняй Дзвіны, зараджалася старажытная гісторыя нашай краіны. Пасланне нашчадкам ад прападобнай Еўфрасінне у фрэсках Спаса-Праабражэнскай царквы, а ў першых рукапісных кнігах узгадкі пра важныя палітычныя падзеі ў полацкім княстве. Пасля было слова «скарыны», друкаванае. А самая галоўная дата для нас, беларусаў, гэта 6 жніўня 1517 года. А самая главная дата для нас, белорусов, это 6 августа 1517 года. В городе Прага Франциск Скорина напечатал первую книгу. Это книга «Псалтырь». Вот так она выглядела. И за неполные 3 года, что Франциск Скорина находился в Праге, он напечатал целую серию книг, 23 книги Библии. Самы вялікі збор рарытэтных кніг пад дахам Полацкага музея кнігадрукавання. Кожны дзень тут госці з усёй Беларусі і замежжа. Ад рукапісных скруткаў да сучасных кніг Полацкі музей – унікальнае месца, дзе пра гісторыю друкаванага слова ведаюць ад А да Я.
Сёння на экскурсіі студэнты здалёк у Полацк прыехалі па навуку. Будучыя выкладчыкі англійскай і кітайскай моў прагнуць адчуць прыгажосць мовы беларускай. Беларусь вельмі прыгожая, і ваша мова таксама. Я ведаю, што першую друкаваную кнігу за ўсходной Європі надрукуваю письменник з Польщі. Мені цікаво знайомитися з культурою і історією Білорусі. Я сподіваюся, що мої сряблі і батьки так само. Напевно, приїдуть у Білорусь. Ва універсітэце навучаюцца прадстаўнікі 16 краін. Для іх у праграме падрыхтоўкі прадугледжаны курс краіназнаўства. Так хутчэй пачынаюць разумець беларускі менталітэт. У межах дисциплины краезнаўства студенты знакомятся с лексичным минимумом нашей мовы, знакомятся с традициями, культурами и дзеячамі нашей культуры. Кітаец Кун Дэн вырашыў застацца ў Беларусі і працаваць ва універсітэце імя Еўфрасіні Полацкай. Па-беларуску пакуль ведае некалькі слоў, але натхнёны прыкладам суайчынніка, што ў БДУ абараніў магістарскую дысертацыю на беларускай мове, марыць аднойчы прадэкламаваць верш Купалы. Ад прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчыны. Аб ёй мне баюць казкі сны, вясеннія праталіны і лесу шелест верасны, і ў поле дуб апалены. Я люблю Беларусь, и я думаю, Беларусь и Китай мы хорошо друзья, и много белорусских студентов хочет учить китайский язык. Часам здаецца, што мова гэта нешта вялікае і складанае, але ў рэальнасці яна пачынаецца з простых рэчаў, з маленькіх размоў, жартаў, з паведамленняў у месенджерах і подпісах да фота ў садсетках. У кожнага, хто прыязджае ў Полацк, абавязкова ёсць здымкі побач з помнікам 22-й літары беларускага алфавіту. Унескладовая сустракаецца толькі ў нашай мове. Гэтая і іншыя славутасці горада тэма школьнай віктарыны. Вучні Полацкай гімназіі імя Скарыны цэлы тыдзень прысвяцілі роднай мове. З нагоды свята ў сталоўцы карагод кулінарных шэдэўраў з кнігі «Беларуская кухня». Я, пэўна, сабе сёння клёцкі возьму, а вы? А я хочу бульбу. Літаратурная, музычная, але найбольш утульная этнаграфічная гасцёўня. У самай вялікай школе Полацка, імя Еўфрасіні Полацкай, мову вывучаюць праз побыт продкаў. Мы бачым прадметы, якія зараз цяжка ўбачыць у сучасных кватэрах. Напэўна, гэтыя прадметы можна пабачыць у бабулі або дзядулі у вёсцы. Ведаеце, зараз, напэўна, не сакрэт, мова родная, мова модная. Гэта пэўны тренд, і гаварыць па-беларуску это здорава. Пад кожным словам гатовыя падпісацца крэатыўшчыкі папулярнага айчыннага брэнда. Лінейка адзення з прынтамі на мове – лідар продажу. Ідэю чарговай калекцыі падказалі самі беларусы ў сацыяльных сетках. Цяпер родная «хавайся ў бульбу і бягу валасы назад» у далёкіх краінах дазваляе адрозніць беларускіх турыстаў ад мільярдаў іншых жыхароў планеты. Белорусские принты, наверное, в наших изделиях были всегда. У нас всегда есть продукт для настоящих белорусов. И принты у нас придумывает отдел маркетинга. Это всегда наш креатив. Это история, которую мы развиваем обязательно ежемесячно. Мы выпускаем какие-то коллекции, посвященные белорусским темам. Это может быть как взято с соцсетей, как где-то подслушано у народа, либо просто это коллекция, которую придумал наш пиар-отдел, будет посвящена, например, архитектуре Беларуси, либо это будет какая-то коллаборация с нашими знаменитыми белорусскими иллюстраторами, возможно, даже там Академией наук. Натхняльная, мілагучная, шчырая, родная. Мова – наша спадчына, гонар, наш культурны код. Унікальны, як 22-я літара беларускага алфавіта. Вольга Маслоўская, Мікалай Кавалёў. Навіны, сталічнае тэлебачанне. Моўнае пытанне ў суседняй Прыбалтыцы. Там мову, на якой гаварылі пакаленні, сёння не проста не прызнаюць, а свядома выціскаюць з усіх сфер ужытку. Руская мова родная для сотняў тысяч жыхароў Прыбалтыкі не выпадкова. Яшчэ падчас СССР яна трывала увайшла ў штодзённае жыццё. Сёння ў Латвіі яе лічаць роднай амаль 40% насельніцтва, у Літве 37%, а ў Эстоніі каля
чвэрці жыхароў. З 2022 года, калі пачалася спецыяльная военная аперацыя ва ўкраіне, Прыбалтыка запусціла сапраўдны канвейер па дэпартацыі рускамоўнага насельніцтва. Ахвярамі сталі сотні тысяч людзей. Ну так, Латвія запатрабавала ад грамадзян Расіі з відам на жыхарства пацвердзіць веданне латышскай мовы на ўзроўні А2. У Літве з гэтага года нельга здаць экзамен па ваджэнні аўтамабіля на рускай мове. У такіх умовах з 25 тысяч чалавек, якія трапілі пад новыя правілы. Каля 3 тысяч з'ехалі добраахвотна, амаль 500 атрымалі загад пакінуць краіну прымусова. Гэта пераважна пенсіянеры, якія жывуць зараз у вечным страху. Сацыяльныя работнікі расказваюць, што некаторыя з іх нават паміралі ад перажыванняў перад экзаменамі. Латвія – гэта моя радзіма. Я заўсёды вельмі любіла яе. Мне 74 гады, і ў гэтым узросце цяжка здаваць такія экзамены. І вось зараз я не атрымліваю пенсію ўжо 3 месяцы. Гэта робіцца, каб я з'ехала. Тым часам адукацыйная зачыстка ў Прыбалтыцы толькі пачалася. У Літве ўжо з верасня гэтага года руская мова цалкам забаронена нават як замежная ў школах. У Эстоніі яшчэ 2 гады таму дзіцячыя садкі і малодшыя класы прымусова пераведзены на дзяржаўную мову, а до 30-го года руская мусіць знікнуць з прыбалтыйскай адукацыі наогул. Як вынік, дзеці перасталі разумець настаўнікаў, застаюцца на другі год, а бацькі ў паніцы ад катастрафічна нізкага ўзроўню ведаў. Міжнародныя арганізацыі спрабуюць спыніць гэта вар'яцтва, але замест палёгкі моўная паліцыя. Так, у Эстоніі з'явіліся штрафы за рускае слова на перапынку. Дети идут в туалет, чтобы пообщаться между друг другом, и чтобы, не дай бог, их там не услышал педагог. Катастрофа абсолютно. Первый раз тебе наказание надо 20 раз написать, я говорю по-латышски. Второй раз, когда тебя поймали, тебе надо написать 50 раз, я говорю по-латышски. Какая третья, четвертая будет? Вот что там еще вот этот больной ум может придумать и изобразить? Але школа толькі частка сістэмы. Пісьменнікаў, нават лаўрэатаў літаратурных прэмій, журналістаў, якія выступаюць супраць русафобскай палітыкі мясцовых улад, высылаюць за мяжу або кідаюць у турмы. З гэтага года ў Латвіі забаронена вяшчанне на рускай мове нават у грамадскіх СМІ. Дадаткова павысілі падатак на ўсю расійскую літаратуру і прэсу да 21%. Мы павінны разумець, гэта не проста моўная палітыка, а палітычны інструмент. Прыбалтыка лічыць сабе прыфрантавой зонай НАТО. Абаронныя бюджэты растуць імгненна, а інфраструктура рыхтуецца да прыёму замежных войскаў. І ў такой сітуацыі руская абшчына – гэта рызыка для апантаных пагроз з усходу для еўрапейскіх улад. Польша заяўляе пра амбіцыі еўрапейскага лідара. Міністр замежных спраў Радослаў Сікорскі адзначыў, што Варшава здольны адыгрываць у Европе больш значную ролю, чым Берлін ці Парыж. Паводле яго слоў, у сучаснай палітыцы вызначальным аргументам застаецца ваенныя эмоцыі. Як сцвярджае кіраўнік польскай дыпламатыі, танкаў у Польшы цяпер больш, чым у Великабрытаніі, Францыі і Германіі разам узятых. Сікорскі таксама не забыўся нагадаць немцам пра ахвяры Другой сусветнай вайны, польскія рэпарацыі, прысабечаныя на ягоную думку саветамі, і прапанаваў узяць Варшаву ў саюзнікі па абароне Прыбалтыкі. А каб узмацніць свой пасыл, Сікорскі дастаў з рукава цытату папы Яна Павла II, быццам той некалі параўноўваў Еўропу з арганізмам, які дыхае 2 лёгкімі. Але зараз, паводле логікі польскага міністра, гэта немагчыма, бо адно з іх, заходняя Францыя і Германія, уже ледзьве дыхае, а другое, усходняе, цэлая Польша, так узброеная не толькі танкамі, але празмернымі амбіцыямі Варшава прыйшла да вываду, што без яе ўдзелу Еўропа хутчэй мёртвая, чым жывая. Германія і Францыя разам сёння занадта мала сябе уяўляюць у палітычным плане, каб кіраваць Еўропай. Польшча мацнейшая сярод тых 10 краін, якія прынялі ў Еўрасаюз у 2004 годзе. Наша эканоміка ўжо ўваходзіць у 20-ку найбуйнейшых у свеце. Тым часам, пакуль Сікорскі дыягнаставаў заходняе лёгкае, яго уладальнікі дэманстравалі ўсё больш супярэчлівую палітычную логіку. У інтэрнэце з'явілось відэа, дзе канцлер Германіі Фрыдрых Мерц напярэдадні групавога фота ў Мюнхене адкрыта праігнараваў прэзідэнта Францыі Эмануэля Макрона.
Той зайшоў у пакой, дзе Мерц захоплена гутарыў з прэм'ерам Брытаніі. Канцлер зрабіў выгляд, што ў з'яўленні француза пусты гук і павярнуўся да яго спіны. У фінале канфузу немец, каб ніхто не засумняваўся ў ягонай цікавасці да брытанца, нязграбна перайшоў на тэму Брэксіта. Спадзяюся, еўрапейскі сцяг вам вочы не рэжа. На фоне ўнутраных спрэчак паслы Еўросаюза не здолелі дамовіцца пра чарговы санкцыйны пакет, 20-ы па ліку. Ён стаў ахвярай бытавога недаверу паміж ключавымі сталіцамі. У гэтай новай рэчаіснасці нямецкія эліты даюць красамоўныя характарыстыкі партнёрам. Францыю называюць кульгавай качкай, якая толькі стварае бачнасць стратэгічнай незалежнасці. Германію ж параўноўваюць з мядзведзям у краме, мільярды мае, а павярнуцца баіцца, да таго ж свядома пазбягае цеснага кантакту з Парыжам. Цэлая гадзіна навін і аналітыкі ў прамым эфіры сталічнага тэлебачання. Матэрыялы па самых актуальных тэмах адыходзячых 7 дзён рыхтуюць нашы карэспандэнты. Яны шукалі незвычайныя ракурсы рэзанансных падзей і знайшлі шмат эксклюзіву, якім падзеляцца заўтра о 19:30. Не прапусціце ў нашым эфіры. Экзамен для урада. В любой ситуации мы должны работать и выдавать результат. Подробязный анализ от стратегии на внешнем контуре. Где ваши стратегии, агрессивные механизмы защиты, реклама, маркетинг? Терять свой рынок – это преступление. До ценников у магазинах. Люди кушают продукты, а не статистику. Поэтому контроль за ценами должен быть жестким, а их формирование справедливым. Вынікі вялікай размовы з урадам у Яўгена Пуставога. Ад прадзедаў спакон вякоў нам засталася спадчына. Кантрабанда вышэйшай пробы. Які далейшы лёс канфіскату, колькі каштуюць бясцэнныя доказы і як мы выкарыстоўваем тое, што змаглі ўкрасці ў гісторыі. Пра другое жыццё выратаваных каштоўнасцей раскажа Анастасія Іваннікова. Індустрыя будучага. Ставка на хуткасць, дакладнасць і рост прадукцыйнасці. Дзе роботы ўжо пачалі замяняць чалавека, ведае Элла Маркевіч. Скрадзеныя эмоцыі, як солд-аут ператварыўся ў разбітыя сэрцы фанатаў. Падман у інтэрнэце. Ашуканец прадаваў фальшывыя білеты на канцэрт вядомага артыста. Як абараніць сабе ад нядобрасумленных прадаўцоў на віртуальных пляцоўках у рэпартажы Глеба Пракоф'ева. Беларусь рыхтуецца да аднаго з самых адказных этапаў аграрнага года вясенняй пасяўной кампаніі. Менавіта зараз закладваецца падмурак будучага ураджаю, а значыць харчовай бяспекі краіны і стабільнасці цэн на ўнутраным рынку. Ад таго, наколькі зладжана і своечасова гаспадаркі выйдуць у палі, залежыць не толькі аб'ём збожжа, але і сыравіна для жывёлагадоўлі, перапрацоўчай прамысловасці і экспартных паставак. Пасяўная – гэта кропка старту ўсяго аграрнага цыклу. Таму апошняя падрыхтоўка ідзе без пауз. Да 1 сакавіка машынатрактарны парк павінен быць поўнасцю гатовы. У майстэрнях завяршаюць планавы ремонт і настройку тэхнікі, вясна не даруе затрымкі. І нават нягледзячы на снег, працы ў палях ужо хапае. Аграры ацэньваюць стан азімых, рыхтуюць насенны матэрыялы і рэсурсы. Усё, каб выйсці на старт сезона, максімальна арганізавана і без страт у часе. Нашы карэспандэнты раскажуць падрабязней. Як да сезона падрыхтуешся, так яго і правядзеш. У сельскай гаспадарцы без тэхнікі нікуды. На ей і сеяць, і жнуць. Задача аграрыяў нумар 1 – зрабіць так, каб да пачатку вясны ўсё працавала безаганна. В данном случае обслуживаю тормозную систему, подготавливаю к техосмотру и будем уже скоро в поле. У майстэрні праца ідзе поўным ходам, іскры ляцяць. На балансе гаспадаркі ў Смалявіцкім раёне больш за 40 трактароў і 14 камбайнаў. Да прызначанай даты, а гэта 1 сакавіка, усё будзе гатова. Готовность техники у нас более 95%. Запасные части на ремонт сельскохозяйственной техники и тракторов закуплены в полном объеме. Проходим на следующей неделе ежегодный технический осмотр. Ворава ў гаспадарцы на 300 гектараў больш, чым было ў мінулым годзе. Каб справіцца з аб'ёмамі, закупілі новую тэхніку. Трактары і камбайны. Пакуль яшчэ не сезон, але ўжо не да адпачынку. Мы не только сидим на мастерских, мы занимаемся работами в полях.
вносим удобрения, жидкое удобрение. Работы хватает и зимой. Готовлюсь к техосмотру. Трактор запустился, поеду делать мост. Надоело сидеть на мастерских. Хочется в поле уже на работу, поля обрабатывать. Летась у гаспадарцы намалацілі 10 тысяч тонн збожжа, сярэдняя ўраджайнасць 55 цэнтнераў з гектара. Трэба і гэтай восенню не менш атрымаць, таму падрыхтоўка адпаведная. Наперадзе яровая сяўба. Вывозим органику, складируем, буртуем органику, подготавливаем, чтобы она перегнила, чтобы дать почве все нужное. Ведутся также подготовка к внесению минеральных удобрений, таких как калий, фосфор. Подготавливаем, чтобы как только поймем, что можно заехать в поля, что это будет более эффективно внести ту же органику или те же удобрения, чтобы у нас техника вся была готова. Пакуль бельна ўкола да гарызонту, але гэта ворныя землі, на якіх руплівай працы закладваецца будучы ўраджай. Улада Радоўская, Мікалай Кавалёў, сталічнае тэлебачанне. І падзея, якая выходзіць за інтарэсы работнікаў аграрнай сферы, хуткасці, трапнасці і бездарожжа, яшчэ 100 літраў юшкі ў горках прайшоў трактарны біятлон. Сёлета ён сабраў больш за 20 удзельнікаў з усёй Беларусі, сярод іх дзяўчаты і нават героі рэкардсмены мінулага жніва. Яны закрывалі мішэні, пакаралі трасу з сюрпрызамі, даказалі, беларускі трактар гэта па-сапраўднаму стыльна і з характарам. Першага ўдзельніка паглынае снежны пыл, і з гэтай секунды горкі ўжо больш не студэнцкі гарадок. Ва ўсялякім разе да некалькі гадзін. Усім цяпер тут запраўляе трактарны біятлон. Гонка, у якой правяраецца не толькі хуткасць і трапнасць, але і характар. Калісьці ўсё пачыналася як лакальнае шоу для студэнтаў, а сёння чэмпіянат вырас да агульнанацыянальнага маштабу і мае сотні прыхільнікаў. Страна аграрная. Люди это любят, люди это видят. Им нравится синий трактор, который ездит по полю, да? И для них порой необычно увидеть, что он может ехать не только в поле, но и приносить такое вот удовольствие. Студенты сёння у меншасці. З 24 удзельнікаў толькі 5 прадстаўляюць аграрнае ВНУ. Астатнія лепшыя механізатары з усёй краіны. На старце сапраўдныя зоркі мінулага жніва. Павел Шуціла з прадпрыемства Кухчыцы намалаціў 8 тысяч тонн збожжа. Гэта абсалютны рэкорд краіны, за які камбайнера на ўсебеларускім народным сходзе асабіста адзначыў кіраўнік дзяржавы. Пра трактарны ж біятлон Павел даведаўся выпадкова. Нядаўна ў іх гаспадарку прыйшоў працаваць выпускнік сельгасакадэміі, які і запрасіў знакамітага калегу на спаборніцтвы. Директор говорит, поедь попробуй, может, что получится. Ну а чему бы и не? Главное участие. Поучаствовать и то это хорошо. Трасса хоць здаецца простай, але не падступная. 1,5 кіламетра снежнага драйву. Каб патрапіць у фінал, мала проста газаваць. Трэба пераадолець 2 хуткасныя участкі, дзе трактар пачынае шліфаваць лёд. А далей 8 з ухілам і класічная змейка. Пастка пры канцы. Да вагнявога рубяжа удзельнікі пад'язджаюць з задняй хадой. За кожны промах па мішэні штрафны круг. Если вот, допустим, взять землю, а на ней не так трактор не носит. Тут больше заносов, больше экстрима, больше эмоций. Была мечта, вот приехал, поучаствовал. Поўны разрыў шаблонаў. Выступленне студэнткі сельгасакадэміі Вольгі Цуп. Адзіная дзяўчына ў групе мехфака упэўнена села за руль. Апошні раз яна кіравала беларусам некалькі гадоў таму, але, як кажа сама Вольга, з трактарам, як з веласіпедам. Калі пасябраваў і навучыўся, гэта навек, на ўсё жыццё. Праўда, перад стартам прыйшлося асвяжыць памяць, дзе якая перадача. І паехалі. Вольга не проста прайшла віртуозна трасу, але і закрыла 5 мішэней з 5 і потрапіла ў самае сэрца гледачам. У нас в академии есть клуб «Патриот» по стрельбе, я туда хожу, так что уже 3-й год я, в принципе, участвую в этом, поэтому все в мишень. Выпрабаваць уласныя сілы і пакінуць спаборніцтвы, праўда, з драўляным медалём была магчымасць і ў гасцей трактарнага біятлону. Стральба, колка дроў і, вядома, поездка на трактары. На первом тракторном биатлоне участвовал наш муж, сын, отец. Мы приезжали болеть.
Это уже стало традицией. Замечательное спасибо организаторам. Все на высшем уровне. Хороший день, хорошая погода, классное настроение. Пасля актыўных выпрабаванняў арганізм настойліва патрабаваў падсілкавацца. Па традыцыі шэф-кухарам фудкорта выступае дэкан мехфака Владзімир Гусараў. Яго гастранамічны хіт «Юшка» – гэта ўжо легенда, але сёлета клопаты палявой кухні ён падзяліў з калегамі. Сегодня декан готовит плов, но уха у нас тоже будет. И готовить ее будет специально обученный человек, рыбовод с большим стажем. Это Юрий Салтанов. У выніку 100 літраў юшкі, казан плову, а яшчэ грэчка з мясам пайшлі без масла. І за яркім шоу глыбокі сэнс. Трактарны біятлон, лепшая прафарэнтацыя і яшчэ адзін неафіцыйны дзень адчыненых дзвярэй ВНУ. Всегда нужно показывать, привлекать к себе нашу молодежь, конечно же, не только к вузу, а и к профессии. Мы приглашаем, смотрим, показываем мощь нашей техники. А вот вместе с тем, конечно же, проводим профориентационную работу. И я вам скажу, что это работает. Магчыма, у наступным годзе тракторный биатлон у горках выйдзе на міжнародны ўзровень. Мы приехали из Суражского промышленно-аграрного техникума для того, чтобы набраться опыта, провести у себя такое мероприятие. На следующий год обязательно поучаствовать в вашем мероприятии тоже. У фінале тракторнага біатлону золата сярод дзяўчат узяла Вольга Цуп, студэнтка акадэміі, у мужчын лідарства у Дзяніса Карнаухава, работніка камунальнай гаспадаркі, які даказаў, тракторны біатлон сцірае межы паміж прафесіямі і аб'ядноўвае ўсіх. Команда президента оформила путевку у плей-офф Республиканской хоккейной лиги. У апошняй гульні регулярного чемпионата подопечные Дмитрия Баскова были куды мацней за аутсайдера турнирной таблицы. Команда кіраўніка дзяржавы у гульні супраць Віцебскай области продемонстрировала майстар-класс по ўзяці ворот, хотя оппоненты таксама стараліся. У суме за гульню 18 докладных кіткоў по воротах, выніковы лік 12-6 на карысць команды президента. Першую шайбу ў гульні закінуў Мікалай Лукашенко, які ўваходзіць у топ-3 лепшых бамбардзіраў лігі гэтага сезона. Асаблівае захапленне ў гледачоў выклікала трэцяя шайба матча. Выканаўцаў стаў прэзідэнт. Александр Лукашенко таксама адзначыўся 2 выніковымі перадачамі. Республиканская хоккейная лига – это не просто аматарский турнир по хоккею, это наша культура спорту. За 19 сезонов 7 команд з усёй краіны смогли завоевать симпатии шматлікіх гледачоў, и с каждым годом болельщиков становится все больше. Мы очень давно хотели попасть именно сюда, и вот наконец-то попали. Это просто незабываемые эмоции, как играет наша команда, просто не передать словами. Все очень круто. Очень понравилась игра, конечно же, первого номера, 31-го. Команда супер, эмоции супер, на всю жизнь запомним. Будем ходить, на каждую игру обещаю. Видите ли, тут точно не сказать. Тут зависит от того, кто будет хорошо играть. То есть тут все на равных. Я первый раз на хоккее. Очень круто, очень здорово. И я жалею, что мне не 18. Это просто прекрасный матч. Я впервые на матче. Это очень интересно, очень энергично и очень круто. Всем советую посетить. Спасибо большое за игру. Я сначала вначале смотрю, а потом становлюсь хоккеистом. Беларусь вперед! Нравится количество людей, которые приходят поболеть за нас. На плей-офф я приду 100% однозначно. Паядынак выдаўся сапраўды яркім і запамінальным. Лепшымі ігракамі матча прызнаны Андрей Башко і Віталь Кірушченко. Спецыяльныя прызы ўручыла алімпійская чэмпіёнка па біатлоне Ірына Лешченко. У наступныя выхадныя яшчэ 4 дружыны правядуць свае апошнія сустрэчы, і тады стане вядомы увесь спіс фіналістаў, які складаецца з 4 каманд. Областное спортивное свято «Минская лыжня» сегодня прошло у Барысаве. Удел брали команды из усіх районов Миншины, спаборничали аматоры от 30 годов и старей. Для гледачоў арганізатары падрыхтавалі сапраўдны святочны драйв, гарачыя бліны, зімовыя забавы для дзяцей і вялікі кірмаш. Атмосфера была незабыўная. Лыжы, смех и музыка. Чым скончылася спаборніцтва і хто стаў пераможцам, даведаемся у наших корреспондентов. Сёння на мінскай лыжне было горача, нават не гледзячы на мароз. Зімовы дарт, стральба з лазернага пісталета, а таксама кёрлінг. Побач мноства фотазон, дзеці ў захапленні, бацькі за фотоапараты.
Але вернемся до спорту. Сёння на мінскую лыжню прыехалі каманды з усіх раёнаў сталічнага рэгіёна. Сёлета за званне самых хуткіх і вынослівых змагаліся каля 450 удзельнікаў. І гэта без балельшчыкаў. У кожнага свая тактыка. Хтосьці бяжыць, а хтосьці гучней за ўсіх крычыць з трыбун. Менкий выстрел, быстрый бег! Жодина, вы лучше всех! Мероприятие шикарное, не первый раз на таком. Атмосфера шикарная, погода шепчет, солнышко, все улыбчивые, все знакомые поприезжали из других районов, так что настроение приподнятое. Мы с Воложенского района, поэтому нам тут так нравится, и нас даже ведущий отметил, что у нас очень позитивные, лаконичные плакаты. Обратите внимание, какой возраст, какой моц, это все называется жизнь и физическая культура, неотъемлемая часть нашего движения. На дыстанцыю выйшлі спартсмены-аматары, якім ужо ёсць 30 гадоў. Працягласць круга амаль 2 кіламетры, а пераадолець іх трэба было 2 з агнявым рубяжом. Что касается развития спорта, в Минской области этому уделяется очень большое внимание. При поддержке главы государства только за последние 5 лет было вложено 167 миллионов рублей. Это позволило нам возвести 11 знаковых объектов, в том числе вот эта лыжероллерная трасса в Борисове, на которой проходят сегодняшние соревнования. Очень важно, что эти объекты востребованы. Те, хто ўжо завершыў дыстанцыю ці проста прыехаў пабалець, не мерзлі. Для іх арганізавалі сапраўдны фестываль. Глядзіце самі. Выязны гандаль са шчодрым меню. Шашлыкі, чай, кава, прысмакі і абавязковы гастранамічны атрыбут масленицы – блины. Подсилковаться было чым. Максимально приятные впечатления, такой замечательный день. Вот радуется просто душа. Такая настоящая масленица. Даже как будто бы не хочется, чтобы зима уходила, когда так здорово. Мінская лыжня – традыцыя даўняя. Сёння аматары актыўнага адпачынку выдатна правялі час. Падтрымка трыбун дапамагала тым, хто выкладаўся на дыстанцыі. І галоўнае тут не прыступка п'едэстала, а спартыўны дух, які наўпрост аб'ядноўвае. Дар'я Ўсюк, Ягор Старавойтаў, сталічнае тэлебачанне. Узнагарода з рук прэзідэнта і шлях даўжынёй у гады настойлівых даследаванняў. Дыплом доктара навук – гэта не проста навуковая ступень, а знак найвышэйшага прызнання і важкасці распрацовак для ўсёй краіны. Дасягненні прафесара Беларускага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта адзначаны на самым высокім узроўні. Даследаванне Алены Жук прысвечана сучасным метадам прамянёвай дыягностыкі злаякасных новаўтварэнняў у анкагінекалогіі, напрамку, дзе дакладнасць азначае своечасовае выратаванне жыцця. Што натхняе чалавека прысвяціць сябе такой складанай і адказнай справе? Пра гэта матэрыял Анастасіі Блізнюк. У прамянёвую дыягностыку Алена Жук прыйшла не адразу. Паступіла ў медінстытут, стала ўрачом-гінеколагам, але навуковы інтарэс не губляла. Паступіла ў аспірантуру і першую кандыдацкую дысертацыю прысвяціла ультрагукавым і рэнтген-метадам даследавання, а затым звярнула ўвагу на анкагінекалогію. Вынікам 20гадовай працы стала даследаванне, якое прапануе інавацыйны падыход да дыягностыкі захворванняў на анкалогію. Мадэль, распрацаваная доктарам навук, дапамагае больше оперативно выявлять патологию жаночей репродуктивной системы. Включение этой модели позволяет достаточно быстро справиться с правильной постановкой диагноза в отношении поражения лимфатических узлов. Используется она достаточно просто, потому что эту формулу можно в обычный экселевский файл, вкладывается формула, и в зависимости от аргументов вносятся эти аргументы, и выдается определенный процент вероятности наличия метастаза. Онкология стала выкликом для ўсёй медицинской и навуковой супольнасці, але сёння гэты дыягноз не гучыць як прысуд. Пасля выяўлення захворвання важна як мага хутчэй выбраць аптымальную стратегию лячэння. Разработка математической модели позволяет прогнозировать неблагоприятное развитие болезни, что служит руководством для персонализированной терапии, чтобы своевременно предотвратить прогрессирование заболеваний и сохранить самое ценное – жизнь пациента. Метод Алены Жук грунтуецца на МРТ-дыягностыцы. У залежнасці ад стану лімфатычных вузлоў медыкі могуць убачыць поўную карціну захворвання, дэталёва візуалізаваць ачаг паражэння і выявіць метастазы яшчэ на стадыі іх зараджэння, каб выйграць час і выратаваць жыццё.
Чтобы получить результаты лечения, нужно правильно сдиагностировать. И вот на этом этапе этот был момент поиска, когда я пыталась найти, увидеть какие-то мелкие признаки, которые позволили бы заподозрить, что все-таки лимфатический узел ненормальный, что в нем есть какое-то нарушение. Распрацаваны Аленай Жук метод паспяхова выкарыстоўваецца ў клінічнай практыцы па ўсёй краіне. Інтэгравана мадэль і ў адукацыйны працэс. Прафесар выкладае на кафедры прамянёвай дыягностыкі БДМУ і перадае свае веды новаму пакаленню анкадыягностаў. Магчыма, пад кіраўніцтвам дасведчага настаўніка маладыя медыкі ў далейшым стануць дактарамі навук і зробяць свой унёсак у развіццё беларускай медыцыны. Я вижу себя как преподавателя, который делится своим опытом на кафедре, которая мотивирует врачей к творческому процессу на работе, внедряет свои методики в рабочем процессе, ну а также, конечно, который помогает своим ученикам найти свое место в жизни, в науке. Анастасія Близнюк, Дмитрий Махонь, столичное телебачение. Праводзіны зімы ў беларускім стылі краіна з размахам адзначае масленіцу. Гэта адно з самых яркіх народных свят, якое арганічна спалучае старажытныя традыцыі і хрысціянскія сэнсы. Пакуль зіма спрабуе утрымацца апошнімі замаразкамі, людзі гукаюць вясну песнямі і гульнямі. Алена Мачко сабрала самыя яскравыя моманты дня. Гэта не проста свята, а цэлы рытуал. Лічылася, калі масленіцу весела сустрэнеш, хутчэй вясна прыйдзе. Чым больш усмешак і карагодаў, тым больш шчодры будзе год. У гарадскім асяроддзі арганізатары свята спрабавалі ажывіць шэраг спрадвечных забаў. Ля палаца спорту таксама гучалі самабытныя песні ў выкананні вядомых мастацкіх калектываў. Самы важны атрыбут свята, вядома ж, бліны. На масленіцу іх трэба спячы і з'есці як мага больш. Нашы продкі верылі, што кожны кавалачак сонечнага сімвала напаўняе чалавека цяплом і жыццёвай сілай. Мы всегда работаем только для наших белорусов, потому что Масленица – это национальный праздник, для которого мы подготовили блинчики с ветчиной и сыром, самые смачные, самые вкусные. Для того, чтобы народу было приемно, мы всегда это зажариваем при людях. Впечатление хорошее, мы вот с детьми прошли все испытания, поели блинов, все уютно, тепло. Сегодня нам понравилось, много всяких развлекательных мероприятий, я даже на лошади прыгала. На думку навукоўцаў, беларуская масленіца мае ўсе шансы быць уключанай у спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. Настолькі арыгінальна праводзяць гэтае свята ў нашай краіне. У кожным рэгіёне свая унікальная традыцыя. Адно застаецца нязменным. Масленіцу нашы людзі часцей за ўсё сустракаюць разам з сям'ёй. Мы в семье всегда собираемся вместе, печем блины с разными начинками. Нам очень нравится, в принципе, вот этот праздник. Есть традиция в семье, у нас блины всегда папа печет. Я не пеку блины вообще. Вот сегодня мы, например, день начали именно с блинов, с вареньем. Кто-то со сметанкой, у каждого свои приоритеты. Масленица ў нашы дні папаўняецца новымі традыцыямі і забавамі. І вось вам прыклад – сямейны блінны забег. У мінскім заапарку ён праходзіць ужо некалькі гадоў. З патэльняй, з азартам у вачах і надзеяй на перамогу таты, мамы і дзеці даказваюць – спорт і бліны сумяшчальныя. Кульмінацыя свята – спальванне пудзіла. Сёння гэта сапраўднае вогненнае шоу. Нашы продкі казалі, як толькі дагарыць апошняя галавешка, знікнуць усе беды і нягоды, а вясна ўступіць у свае правы. Наперадзе вялікі пост, а заўтра – даравальная нядзеля. Аліна Мычко, Ярослаў Гардзіенка, сталічнае тэлебачанне. Далей Яўген Пуставы, яго палітика без галстуков и купюр. И авторский проект «Слово и дело». Мы с вами развитываемся. Уключайте информационный вечер каждый день с понеделька по субботу. Усяго найлепшага и приемных выходных. Иногда сообщения не несут хороших новостей. Но и на плохие новости есть ответ. Бронхипред – это эффективный механизм борьбы с кашлем. Сила растений облегчает кашель при острых воспалительных заболеваниях дыхательных путей. Бронхипред эффективен при простудном кашле, оказывает облегчающий эффект. Бронхипред – уверенный кашлю ответ. Ловите сколько хотите. Скидки до 50% на девайсы в МТС.
А вот тебе гипсил для печени. Гипсил тормозит проникновение некоторых токсинов в клетки, а также ускоряет восстановление клеток печени. Гипсил – поддерживающее лечение при хронических воспалительных заболеваниях печени. Максилак. 4,5 миллиарда полезных бактерий для поддержания баланса кишечной микрофлоры у взрослых и детей с 3 лет. Удобно. Всего 1 капсула в день. С заботой о себе и о семье. Айсберг по курсу. О нет, нам грозит кораблекрушение. Ну все, приплыли. От першения и сухости в горлышке фитоспрей. Натуральные масла уменьшают сухость, дискомфорт и раздражение в горле, облегчают глотание. Фитоспрей при першении и сухости в горле. Спортмастер представляет скидку 15% на первую покупку в магазинах и онлайн. Зарегистрируйтесь в программе лояльности и используйте промокод SM15. Ловите шанс! Покупайте смартфоны серии Redmi Note 15 и Xiaomi 15T и участвуйте в розыгрыше авто и девайсов. Синупред Экстракт помогает при проблемах с носом и пазухами из-за инфекции и воспаления. Синупред Экстракт. Хорошо, когда носовой платок без работы. В Додо Пицца с четверга по воскресенье вторая пицца в подарок в ресторанах и на доставку. Выбирайте и заказывайте в приложении. В Додо по вторник выгода до 50%. Еда, телевизор, книги, интернет не помогают быстро уснуть. Меласон ускоряет засыпание и улучшает качество сна. Препарат не вызывает ощущения вялости и разбитости, не вызывает привыкания и зависимости. Меласон – эффективный лекарственный препарат при нарушениях сна. Бип-бип! Меня прет от счастья! На АВ-машины! На АВ-запчасти! АВ-бай. Где машины, там и запчасти. Бип-бип! Сиптолеты Тотал с тройной силой для облегчения боли в горле, воспаления и устранения причины инфекции. Сиптолеты Тотал. Можно не отвлекаться на боль в горле. Вставай, любимая, просыпайся, уже готов завтрак. Свежий ароматный хлеб, поджаренный до золотистой корочки и обязательно мясная намазка. Нежная и сочная, приготовленная из настоящего свежего мяса. Намазка с ароматной зеленью, кусочками грибов, томатов, а также с орехами и солями. Идеальный мясной перекус, когда хочется чего-то вкусненького. Теперь еще и сливочно-чесночная с трюфелем, с паприкой, с хреном и чесноком. Всегда вкусно, всегда под рукой. С 19 по 22 февраля мега-скидки в Грин. Апельсин крупный 4,99 за килограмм. Груша конференция 5,99 за килограмм. Перец красный 10,99 за килограмм. Greenmarket.by 375 44 560 60 61. Опять сопли снова на больничный. Попробуйте Кагацел. Кагацел начинает работать уже с первых суток приема. А нам-то не поздно. Кагацел можно даже при запоздалом начале лечения. Если заболел, то Кагацел. Больше уюта в соседях с 18 февраля по 3 марта. Комплект постельного белья из бязи двуспальный всего 53,99. Гель для душа Рексона 2 в 1 всего 12,99. Соседи, всегда выгодно зайти. Боль, дискомфорт, раздражение. Фаринол спрей уменьшает ощущение дискомфорта, раздражения и боль в горле. Фаринол спрей – натуральные масла для заботы о горле. Майонез Провансаль Премиум «Золотая капля». 100% натуральный, 100% результат.